Калі б у Рэчы Паспалітай абодвух народаў быў YouTube, тэлебачанне ці хаця б радыё, то самымі папулярнымі, упэўнены, былі б трансляцыі соймаў і соймікаў. Хто там каму адрубіў палец, хто каму разбіў галаву, ці храпеў там непрытомны пад лавай, перабраўшы такайскага віна з гарэлкай. Канешне, на павятовых сойміках вырашаліся безліч важных і карыстых пытанняў, ад падаткаў і закупкі солі да пабудовы памяшканняў для захоўвання судовых кніг. Але гэта ж побыт. Каму тое цікава? Куды цікавей смачныя апісанні канфліктаў ды кур'ёзаў з тых самых сходаў шляхты. Мяне завуць Васіль Калач. У мінулым выпуску я распавядаў, як будавалася шляхецкая дэмакратыя, колькі свабоды меў шляхціц, ды што такое ліберум вета. А сёння падрабязней пра соймы ды традыцыю саймавання. Як гэта ўсё выглядала? З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска, гэта не цяжка. Часта нас здзіўляюць брутальныя апісанні шляхецкіх сходаў. Але ўсё стае на свае месцы, калі прасачыць эвалюцыю з'явы. Пачатак гэтай традыцыі губляецца нават не ў феадальнай, а ў родаплемянной эпосе. Гістарычным папярэднікам соймаў было веча. Сход свабодных паўнапраўных мужчынаў. Яны маглі абраць або пагнаць князя вайсковага правадыра. Раптам ён неўдаха. У вайсковых дружынах была традыцыя кола, пазней рыцарскага кола. Кожная гусарская харугва ў нас ажно да 18 стагоддзя мела харуговае кола, якое збіралася раз на год. Там вырашалі будзённыя пытанні, збіралі грошы на харугву ды абіралі дэпутатаў у вайсковы трыбунал. Быў цэлы рытуал, хто дзе сядзіць, як пачынаецца прамова, пра караля, подзвігі герояў Хаткевіча, Сабескага і гэтак далей. Пасля пра прысутных, ротмістраў, паручыкаў, харунжых, рабочыя пытанні, рубрыка «Розная», і адпачынак. Карацей, важна тое, што традыцыя сходаў шляхты соймікаў сапраўды старая і ў нейкім сэнсе кансерватыўная, бо прыйшла з цёмных вякоў. А ўжо ў Рэчы Паспалітай эвалюцыянавала, бо грамадства стала больш складаным. Разам з тым, норавы шляхты вельмі часта заставаліся архаічнымі. Таму і выглядала яно, як для нас сёння, часта па-дзікунску. Рэгіянальны соймік – гэта сход шляхты з пэўнага рэгіёну, з павету ці ваяводства. У залежнасці ад сваіх заданняў яны падзяляліся на гаспадарчыя і элекцыйныя, надзвычайныя і гэтак далей. Гаспадарчыя вырашаюць пытанні гаспадаркі, ясна. На элекцыйным выбіралі суддзю, падсудка, падкаморніка, пісара, а ў Вялікім княстве і соймавага маршалка. Хто такія ўсе гэтыя падкаморнікі, возныя, ды чым яны займаліся, калі цікава, распавяду ў асобным відэа, пішыце ў каментарах. Дэпутацкі сойм выбіраў дэпутатаў у трыбунал. Перадсоймавы соймік абіраў паслоў на вальны сойм, то бок вышэй. А вось рэляцыйны соймік ужо выслухоўваў, як з'ездзілі, што бачылі, ці ўсе там, хто кіруе дзяржавай, пры памяці. Цікава з каптуровымі соймікамі, бо іх склікалі на час без каралеўя. Маўляў, як жыць далей, да якой канфедэрацыі далучаемся. Сама ж назва, як кажуць, паходзіла ад жалобных каптуроў, шапак, якія апраналі на пахаванне манарха. Кожны соймік – гэта падзея. Ехалі, напрыклад, у Наваградак ці Луцк, як на кірмаш, як на свята. Доўга збіраліся, апраналі лепшае, бралі з сабой слугаў. Вядома, зброю, бо па-рознаму можа быць. На саміх сойміках у позняй часы ладзілі тэатральныя пастановы, рэдуты, балі, абмяркоўвалі палітыку ды грашовыя пытанні. Усё добрае і дрэннае, што было ў Рэчы Паспалітай, выяўлялася акурат там. Рэгіянальнае палітычнае жыццё спрабавалі браць пад крыло магнаты, ствараючы свае партыі. Трэба ж адстойваць свае інтарэсы. Вось характэрная гісторыя з Полацку 1753 году. Дагэтуль там 25 год не маглі выбраць ваяводу, а тут нарэшце быў абраны Александр Міхал Сапега. Як выглядала яго выбарчая кампанія? Той прыкінуў, што спатрэбіцца 200 000 талераў, агромны капітал. Грошай магло не хапіць, таму загадзя закупілі яшчэ 10 бочак вугорскага віна з Рыгі і Вільны, а яшчэ цэлы воз
шабель і шапак. Толькі шапак 60 штук. Навошта? Ну, вядома, на падарункі, каб народ браў ды галасаваў правільна. Перадвыбарчы штаб Сапегі, як бы зараз сказалі, усё разруліў. Выключыў з працэсу канкурэнтаў, агінскіх і радзівілаў. На ўсё пайшло 3 дні. А сам соймік рэкордна трываў паўгадзіны. Задаволеная шляхта на руках занесла Александра Сапегу ў касцёл. Нават выдаткі на кампанію аказаліся ў разы меншыя, чым планавалі. А невыпітымі засталося ажно 6 бочак віна. Карацей, ёсць чаму павучыцца сучасным паліттэхнолагам. Нельга лічыць, што палітычнае жыццё спрэс выглядала як хаос і карупцыя. Вось, напрыклад, полацкая дэпутацыя збіралася на сойм, дзе будзе абраны кароль і вялікі князь Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Пра яго ў нас была асобная серыя. Дык склалі інструкцыю, якой пазіцыі маюць трымацца дэпутаты. Найперш, каб манархам абралі не саксонца, а мясцовага чалавека. Не любілі ў нас сасаў, хацелі свайго. Каб структуры і ўрады ў ВКЛ належалі адно ліцвінам. Важна. Далей, каб адна асоба трымала не больш як адно староства. Гэта каб магнаты не бралі на сябе зашмат пасадаў, ды не зажыраліся. Таксама пра кампенсацыю маскалямі стратаў за тое, што іх войска прайшло краем у 1755 годзе. Ну і галоўнае, каб фамілія чартарыйскіх, алігархі, якія ўсё трымалі ў руках, урэшце пачалі рэформы дзяржавы. Цікава, праўда? То бок, абсалютна рацыянальныя вымогі, якія не супадаюць са стэрэатыпам, маўляў, усё там было куплена, а шляхта п'яная ляжала пад сталамі. Хаця, канешне, які-небудзь засцянковы шляхцюк мог і не разумець вялікай палітыкі або дзяржаўных справаў, мог нават не ўмець пісаць. Таму, скажам, галасаванне называлі крэскаваннем. На дошцы ці ў кнізе крэскамі адзначалі, у каго колькі галасоў, а самі галасы так і называлі крэскі. Самых цёмных і неадукаваных, як правіла, і выбіралі розныя дабрадзеі для зрыву працы соймаў. Заплацяць, каб чалавек сказаў сваё «не дазваляю», ліберум вета, ды сеў на месца. А калі ў яго пыталі, дык а чаму? А той казаў «я пасол» і маўчаў. З іншага боку, а ці больш адукаваныя і светлыя былі амерыканскія фермеры ў часы Абрахама Лінкальна, калі ўжо мелі выбарчае права, га? Вельмі сумняюся. Гэта былі наўпрост свабодныя людзі са сваім разуменнем або без разумення гэтай самай свабоды. Таму заўжды рабіце папраўку на час. Былі і бойкі. Вось берасцейскі соймік 1755 году, калі дзве партыі апанентаў сышліся ў касцёле. Так, бо гэта ж вялікая заля і традыцыйнае месца для сходаў шляхты. Матушевіч піша, што з таго боку пасеклі 14 чалавек, а з нашага толькі аднаго. Яго ў паясніцу вастрыём піхнулі, але шабля, натыкнуўшыся на пояс і ласіны каптан, ледзь крыху зачапіла скуру на жываце Куяўскага. Быў нават панятак, соймікавы Рубайла. Дужы прадстаўнік нейкай партыі, якога бралі спецыяльна, каб гасіць апанентаў. А вось успаміны Ігната Лапацінскага, які 11-гадовым хлопчыкам у 1733 годзе назіраў з хораў касцёлу соймік у Мсціславе. Пан Лявон Ілліч з сякерай тонкай работы ганяў пад старасту Шпілеўскага, але той уцёк. Станіслаў Валовіч ускочыў на стол з шабляй, а браты Завістоўскія пачалі куляць сталы і рабіць барыкады. Секаніна трывала гадзіну, пакуль партыя Валовічаў з касцёлу не ўцякла. Шмат было пасечаных, а двое памерлі адразу. Пішуць, што ў позняй Рэчы Паспалітай бойкі на сойміках былі настолькі звычайнай справай, што яшчэ перад пачаткам людзі бралі з сабой хлеб з цвіллю, каб прыкладаць да ранаў. А ўжо каб на словах сказаць якому пісару, што, маўляў, утаплю палаш у тваёй лысіне, дык на такое у нас нават увагі не звярталі. З позніх соймікаў засталіся і цікавыя кулінарныя апісанні. Янджэй Кітовіч піша, што за часамі Аўгуста III найбольш папулярным заставалася вугорскае віно. У заможнай і дробнай шляхты розныя сталы. Панове не мяшаліся між сабой. Не заўжды сядзелі ў памяшканні, улетку па садах і намётах.
Стравы для дробнай шляхты не былі вытанчаныя, звычайна мясныя. Валавіна, свяніна, бараніна, часам курэй, гусей ды індыкаў смажана было. Гатавалася ўсё салёна ды кісла, каб выклікала прагу да напояў. Зранку давана было гарэлкі, раз, другі, трэці. Пастаўлена на стале колькі боханаў хлебу, брыляў масла ды кавалкаў смажаніны, што звычайна стоячы разрывалі між сабой. Каму не хапала, давалі яшчэ піва, але на паседжанне будзь ласкавы, прыйдзі ў прытомнасці, бо соймік гэта ж праца. А вось ужо на сканчэнне сесіі давай да сталоў, да ночы ці да белага дня, як здароўя хопіць. Крытыкі, асабліва савецкія ды расійскія гісторыкі, любяць пасмейвацца. А от ваша шляхта толькі піць ды шаблямі махаць на сойміках умела. Усе спрэс карумпаваныя. Так было і такое. Але чакайце. Возьмем расійскіх дваран ды генералаў, якія прыйшлі тут кіраваць. Дык сярод іх толькі такое і было. П'янства, хабары цэлымі вёскамі і сем'ямі прыгонных. Дык яны ж яшчэ і нічога не выбіралі, толькі выконвалі волю зверху. Ну і ўрэшце рэшт, вазьмі антычную дэмакратыю. Ці раннюю амерыканскую дэмакратыю за Джэферсона ці Гранта. А там не было злоўжыванняў? Канешне, былі. Але гэта і называецца гістарычны досвед. І толькі пазней гэта ўсё эвалюцыянавала да сучаснага, адказнага разумення свабоды і дэмакратыі. А можа, не эвалюцыянавала? Як лічыце? Пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты. Чалом б'ю. Гонар і годнасць!